я вітаю усіх удзельнікаў свайго майстар-класа. Ён называецца «Качаем творчыя мышцы». І калі я прэзентавала, я гаварыла пра крэатыўнасць. Падыміце, калі ласка, руку тыя, хто лічыць сябе крэатыўным. Цудоўна. На самай справе крэатыўныя мы ўсе. Бо, на думку псіхолага Абрахама Маслоу, крэатыўнасць – гэта творчы напрамак, уласцівы ўсім людзям ад нараджэння, але які знікае, калі яго не развіваць. І я гаварыла, што на 2020 год крэатыўнасць увайшла ў топ-3 галоўнай кампетэнцыі ва ўсіх сферах дзейнасці. І нам, настаўнікам, каб выдаць асобу запатрабаваную ў грамадстве, трэба памятаць пра гэта. І таму я прапаную вызначыць яшчэ адзін накірунак сваёй настаўніцкай дзейнасці – развіваць крэатыўнасць сваіх вучняў. І сёння я прапаную вам свой майстар-клас, які называецца «Качаем творчыя мышцы». Скажите, калі ласка, як вы разумееце выраз «качаць мышцы»? Калі ласка. Так, адпрацоўваць навык, яшчэ выконваць розныя практыкаванні. А як вы разумееце выраз «качаць творчыя мышцы»? Творчае практыкаванне, развіваць крэатыўнасць, развіваць творчасць, развіваць уяўленне. У вас ляжаць стыкеры яблычныя. Напішыце, калі ласка, свае чаканні ад сённяшняга майстар-класа. Што бы вы хацелі пачуць? 30 секунд. Калі ласка, Алеся, можна агучыць? Так. Цудоўна. Калі ласка, дзяўчаты, можна вашу прапанову? Няма стыкера. Хто піша і хто ўжо напісаў? Калі ласка, Алеся. Цудоўна. Наталя? Так. Я ўпэўнена, што падчас сённяшняй нашай сустрэчы вы авалодаеце тымі метадамі і прыёмамі, пры дапамозе якіх можна развіваць крэатыўнасць у нашых вучняў. Многія думаюць, што ўсе творчыя людзі аднолькавыя, але ці можна параўнаць крэатыўнасць Марка Шагала, мастака, і фізіка Жораса Алфёрава. Наша крэатыўнасць індывідуальна, таму што кожны здольны да творчых подзвігаў. Яна, як адбіткі нашых пальцаў, пакідае адбітак на ўсім, што мы робім. Як вы разумееце паняцце крэатыўнасць? Назавіце свае асацыяцыі да слова крэатыўнасць. Неардынарнасць, нестандартнасць, творчасць. Для мяне асацыяцыя са словам крэатыўнасць – гэта ў першую чаргу Стыў Джобс, яблык і яго геніяльныя прадукты, якімі карыстаецца ўвесь свет. Таму да свайго майстар-класа я выбрала такую эмблему яблычную. Крэатыўнасць ці творчыя здольнасці – гэта ўменне не шаблонна мысліць, знаходзіць новыя рашэнні і генераваць ідэі. Паэтэса, генераваць ідэі. Крэатыў – гэта інтэлект плюс уяўленне. Менавіта уяўленне дазваляе выйсці за межы звыклых шаблонаў і знаходзіць шляхі вырашэння задач. Паэтэса Майя Энджелоу піша: вы не можете выдаткаваць крэатыўнасць, чым больш вы яе выкарыстоўваеце, тым больш у вас яе становіцца. І сёння я вам прапаную топ-7 метадаў прыёмаў, як пракачаць крэатыўныя мышцы сваіх вучняў. І з першым вы ўжо пазнаёміліся, ён гучаў, хто уважлівы быў, гэта асацыяцыі. Асацыяцыі. Давайте разом. Асацыяцыі з'яўляюцца цудоўным спосабам, цудоўным прыёмам для лёгкага запамінання, а потым хуткага ўзнаўлення некага матэрыялу. Напрыклад, вучні 5 класа часта блытаюць, як падкрэсліваюцца даданыя члены сказа. І тут я прапаную правесці такія асацыяцыі. Прапануем свае ўласныя вершы. Успомніце, як падкрэсліваецца значэнне? Хвалістай. Я вам гавару, мора хвалюецца раз, а значэнне хвалюецца 2.
Настаўнік хвалюецца 3, на памяць сабе за зубры. Ім гэта падабаецца, і яны ўжо прапаноўваюць свае асацыяцыі, напрыклад, з разбытанай навагодняй гірляндай азначэнне асацыюецца, ці з раскручанымі валасамі пасля бігудзі. Дапаўненне, як падкрэсліваецца? Пунктиром. Вандроўкай по дарозе дапоўню сторыс у Інстаграм. Пунктира падабенства і там, і там. Сторыс у Інстаграм все ведаюць, таму лёгка гэта запамінаюць. І акалічнасць штрых пунктиром. Ёсць такая акалічнасць да пунктира штрых дадаць. Атрымаўся зверху вусень, гусеніца, да? Што і трэба даказаць. Гэта на уроках мовы. А на уроках літаратуры, як праводзіць асацыяцыі, давайте з вами разам. Вось я ім прапаную ілюстрацыі, яны асацыююць з пісьменнікам беларускай літаратуры. Колас чую. Так. Купала. Максим Богданович. Ластаўка па лесе. Хто на Палесе жыве? Евгений Янішыц. Іван Шамякін. Владимир Караткевич. Цудоўна. Гэта быў у нас прыём асацыяцыі. Крэатыўнасць развіваецца і тады, калі мы на сваіх уроках знаходзім самыя нечаканыя спосабы прымянення звычайных прадметаў. Гэта таксама развівае уяўленне. Вось, напрыклад, у вас дадзены такія тэмы урокаў. Паслядоўная і паралельная сувязь сказаў у тэксце, словазлучэнне і дробавыя лічэбнікі. Прабачце, я тут спяшалася і забыла нешта пакласці. Звярніце, калі ласка, увагу на гэтыя тэмы і вызначце, пры дапамозе якіх прадметаў можна шакаладны батончык, машынка з прычэпам, матрошка і цягнічок. Пры дапамозе якіх прадметаў можна патлумачыць тэму паслядоўнай паралельнай сувязі сказу ў тэксце. Паслядоўная цягнічок, а паралельная матрошка. Словазлучэнне машынка з прычэпам. Галоўнае і залежнае слова. І пры дапамозе шакаладкі ці апельсіна можна патлумачыць дробавыя лічэбнікі. Ну я таксама не ўсё дастала. Напрыклад, пры дапамозе маркера звычайнага на уроках літаратуры. Вот я тут згубіла яго. Адзін бок маркера белы, другі бок маркера чорны. І калі мне трэба разгледзець станоўчыя адмоўныя бакі літаратурныя героі, я выкарыстоўваюсь такі разнакаляровы маркер. Напрыклад, Серж з аповесці Кузьмы Чорнага «Насцішка» на пачатку твора быў крыўдзіў дзяўчынак, зневажаў іх, а ў канцы твора я ўжо карыстуем, дзеці так аналізуюць, выкарыстоўваю белы колер маркера, ён выправіўся. У яго ён быў разбэшаны бацькамі, чорны бок маркера, белы, ён меў добрыя гены і меў магчымасць, быў разумны, меў магчымасць добра вучыцца. Так, гэты прыём называецца як? Хто ведае? Брикалаж. Гэты прыём называецца брикалаж. Калі мы выкарыстоўваем прадметы, якія ёсць у нас, напрыклад, дзесьці пад рукой і тлумачым тэму. Напрыклад, у кожнага настаўніка абавязкова ёсць цукерка, шакаладная. У мяне заўсёды ёсць. І калі я праходжу з дзецьмі тэму разрады прыметнікаў, я дастаю цукерку і гавару, што яна шакаладная, гэта які разрад? Адносны, яна смачная, якасны, і яна сынава. Сынава – гэта прыналежны прыметнік. Вось такім чынам. Гэта прыём брикалаж. А яшчэ ў мяне ёсць, я так набыла сабе, розныя цішоткі. Напрыклад, цішотка ў мяне з надпісамі «Пад першае я з Пінска», ці, напрыклад, «Трэба дома бываць часцей», ці «А хто там ідзе?» І вось пры дапамозе звычайнай цішоткі, калі вы прыйдзеце ў ёй на урок, таксама можна патлумачыць тэму урока. Гэта цікава вучням.
Наступны прыём. Я люблю працэс вырашэння праблемы. Але я да праблемы адношуся не як да праблемы, гэтаму вучу сваіх дзяцей, а як да выкліку сваім творчым здольнасцям. А натхняе мяне на гэта знакаміты Уолт Дысней. Вам знаёмы, як працуе яго метад? У чым феномен Уолта Дыснея? Ён быў адным з аўтарам методыкі актывізацыі творчага мыслення. Калі ён быў малады і бедны, а потым ён уже стаў багаты, у 53 гады ён стаў мільянерам. Так вось, спачатку у яго было толькі 3 стула, а потым у яго былі офісы. На першым стуле сядзелі летуцейнікі, гэта тыя, хто ствараў самыя неверагодныя ідэі, тых, хто марыў. Потым гэтыя ідэі перацякалі на стул ці ў пакой крытыкаў, дзе ідэі разглядаліся з пункту станоўчага і адмоўна, крытыкаваліся, а потым гэтыя ідэі перацякалі да рэалістаў, і яны ўжо рэалізоўвалі у жыццё. Трохмерны погляд на праблему, які з'яўляецца і спосабам яе вырашэння. Дзе я выкарыстоўваю метад Уолта Дыснея. Метад Уолта Дыснея, зараз мы яго прымацуем. Напрыклад, на уроку літаратуры трэба прыдумаць працяг апавядання. Ці, напрыклад, трэба стварыць праект помніка курган Янка Купала, помніка гусляру. Ці, напрыклад, вось апошняя праца, над якой мы з вучнямі працавалі, гэта інстаграм Якуба Коласа. Некаторы час Канстантин Міцкевіч жыў і працаваў на Піншыне, вёсцы Пінкавічы, гэта наша радзіма. І вось такім чынам я з дзецьмі імкнулася папулярызаваць класіка беларускай мовы. На уроках мовы метад Уолта Дыснея мы выкарыстоўваем праектнай дзейнасці, калі вучні на уроках падгульнень сістэматызацыі вывучанага па тэмах дзеяслоў, прыметнік, назоўнік, лічэбнік ствараюць розныя праекты. Гэта ўжо фантазія. Фантазія безмерна. Гэта быў метад Уолта Дыснея. Наступны прыём гэта галаваломкі. Скажыце, калі ласка, калегі, якія галаваломкі вы ведаеце? Рэбусы, яшчэ, калі ласка, сканворды, чайнворды, крыжаванкі. І я ў сваёй дзейнасці пачала выкарыстоўваць такі прыём, які называецца кросэнс. Калі б мы працавалі па групах, я б вам раздала паспрабаваць. Вось давайте зараз па экране. Малюнкі расстаўлены такім чынам, аб'яднаны нейкай тэмай. Паглядзіце, у сярэдзіне стаіць пытальнік. Давайте паспрабуем вызначыць, што за тэма. Род назоўнікаў, якіх? Назоўнікі мужчынскага роду. Так, вучні, калі мы гаворым пра крыжаванку, мы гаворым, што это скрыжаванне слоў. А калі мы гаворым пра кросэнс, мы гаворым, што гэта скрыжаванне сэнсаў. Так, вось гэта будзе? Што аб'ядноўвае гэтыя малюнкі? Назоўнікі жаночага роду. Так, і гэта множналікавыя назоўнікі. Так, вось дзве схемы кросэнсу я выкарыстоўваю. Гэта калі аб'яднан, першая схема, калі малюнкі аб'яднаны адной тэмай, а другая схема чытаецца злева направа і зверху ўніз. Яе яшчэ называюць слімак. І вось такую схему можна выкарыстоўваць. Зараз я пакажу, як яшчэ гэта на літаратуры. Вот чым, якой тэмы аб'яднаны дадзеныя пісьменнікі? Байкапісцы, так. Так, а вось паглядзіце схема слімак. Ланцужком мы і заварочваем унутр. Гэта ў нас дзікае паляванне караля Стаха, калі нам трэба аднавіць змест нейкага твора. Вось такім чынам працуе прыём кросэнс. Так, наступны прыём гэта тэхнамаляванне. Дзеці любяць маляваць, і я гэтым карыстаюся, і таксама развіваю іх крэатыўнасць. Одну хвілінку. Так.
Звярніце, калі ласка, увагу вось на такую ілюстрацыю. Скажыце, калі ласка, да якога твора гэты малюнак? Тут не зусім бачна, калі было бліжэй, я б раздала. Ну, хто гэта, на вашу думку? А там Рабіна словы, Ганна, канешне. Вось такім чынам уявілі мае дзеці гераіню з «Людзей на балоце» Івана Мележа, Ганна. Так, вось гэта, паглядзіце, да якога твора? Пімен-Панченка, верш «Герой». А гэта Рыгор Барадулін, «Трэба дома бываць часцей». Хто ведае, як называецца такі прыём? Маляванне словам, правильно, сінтэз слоў і малюнка. Гэта у нас каліграма, графічны малюнак са слоў. Можна намаляваць? Што жадаеце? Так, яшчэ адзін з відаў тэхнамалявання – гэта скрайбінг. Я думаю, што вы карыстаецесь усе, накідваць эскізы або малюнкі. Калі гаворка выступоўцы ілюструецца на ляту. Паглядзіце, калі ласка, як дзеці ўяўляюць тэму падоўжанаязычныя. У становішчы паміж двума галоснымі, піражок з варэннем, слова варэння, ну, лексіка беларускай мовы. Усе сябе выкарыстоўваюць на уроках. Так? А вось гэта паглядзіце назоўнікі мужчынскага жаночага роду. Гваздзік мужчынскі рознулявым канчаткам, калі гэта кветка, і гваздзіка, калі гэта прыправа, яна падае ў каструлю, крычыць «а» і канчатак «а» у яе. Вось гэта у нас такі скрайбінг. Наступны прыём называецца абмежаванне. Ограничение на рускай мове. Добраахвотныя абмежаванні таксама развіваюць крэатыў, таму што чалавек, калі выходзіць за межы сваёй зоны камфорту, ён пачынае, канешне, праверна на сябе, развівацца. І такі вядомы прыклад. Есть такі пісьменнік доктор Сьюз. І вось ён стварыў кнігу, якая «Зялёны яйкі і кумпяк», якая стала лідарам продажаў у адзін момант. А ўсё таму, што ён аднойчы пасварыўся са сваім рэдактарам, які падэлефанаваў яму і сказаў: «Напішы-ка мне кнігу, якая будзе складацца толькі з 50 слоў». І пісьменнік справіўся, таму што ён быў крэатыўным і выйшаў са сваёй зоны камфорту. Як могуць выглядаць абмежаванні? Вось паглядзіце, калі ласка, на верш. «Стаяць скалелыя сады, сутоні сцішана сівее, самлела сонца, шоў сюды, святлом сумлівым санцавее». Эдуард Акулін «Слёзы сліваў». У чым тут абмежаванне, на вашу думку? Так, і гэта называецца таутаграма. Так, гэта знакаміты прыём, гэта што ў нас? Сінквейн. Свайго рода абмежавання. І тут у чым абмежаванне? Кожнае слово пачынаецца ў апавяданні з новай літары алфавіта. Так, гэта быў прыём абмежавання. Так, і апошні прыём, з якім я хацела вас пазнаёміць, гэта незвычайна пра звычайнае. На дадзены прыём мяне натхніла мая дачка. Калі яна была маленькая, мы ішлі з ёй на парад перамогі, яна сказала: «Сёння кожны тюльпан марыць быць падорным ветэрану». І я падумала, чаму мне такое вось незвычайнае выкарыстоўваць і з дзецьмі. І зараз я вам прапаную паслухаць, калі ўключыцца. Ой, не ўключылася. А можна? Такое невялічкае апавяданне незвычайна пра звычайнае, як узор. Пасля цяжкага працоўнага дня назоўнік вырашыў падсілкавацца. Ён зайшоў у кафэ «Калібры», дзе яму прапанавалі меню. Там было шмат смачных страў, але асабліва спадабаліся сушы, салат з кальрабі, суп-пюрэ з брокалі, гусь, запечаная з яблыкамі. Выбраць было цяжка. Тады назоўнік запрасіў на дапамогу афіцыянта, які пачаў расказваць, што ў сушах ёсць чырвоная рыба і рыс. Самы смачны салат
з кальрабаў. Суп-пюрэ з брокалямі вельмі карысны для здароўя. Гусь, запечаны з яблыкамі, не пакіне абыякавым. І на дэсерт абавязкова трэба заказаць тэрамісэ. Назоўнік з кожным словам абураўся ўсё больш і больш. Усмешка з твару знікла. Яго настрой быў сапсаваны. Есці больш не хацелася. Чаму? Таму што памылкі. Гэта склалі дзеці, толькі мы, настаўнікі, гэта агучылі, каб дэманстраваць. Так, а па літаратуры я прапаную, напрыклад, ім як варыянт фармату рэклама кнігі скласці аповед пра кнігу, якая стаіць і марыць быць прачытанай. Гэта быў прыём незвычайна празвычайнае. Так, а давайте зараз яшчэ раз агучым, якія сёння гучалі прыёмы. Асацыяцыі, брыкалаж, метад Уолта Дыснея, галаваломкі, тэхнамаляванне, абмежаванне і незвычайна празвычайна. Калі я праводжу майстар-клас сярод настаўнікаў, падзелены ж на групы, і таму я прапаную пагрузіцца у працэс творчасці і прыдумаць заданні па выкарыстанні прапанаваных мной метадаў і прыёмаў. А тут мяне таксама натхняе нехта, і гэта Янка Маур. Ведаеце, як ён ствараў свае прыгодніцкія кнігі пра мары і акіяны? А вось у яго каля Свіслачы была дача. І ён на мастках ставіў пісьмовы стол, разбуваўся, закатваў штаны і пагружаў ногі ў ваду. І калі яму хацелася напісаць пра падарожжа па моры ці па акіяне, ён быў у вадзе. Такім чынам пагружаўся ў творчую працу. А будзем пагружацца мы? Будзем. Тады давайте так. Першая група, нейкім чынам, першая, другая і трэця. У файлах дадзены заданні. Заданні там напісаны, дзе мозг. Другая група. І трэцяя, да. Калі ласка, у кожнай групы будзе заданне. Там напісана прыдумаць. Калі ласка, удзельнікі, самі размяркуйцеся. Это вам можно взять в якости там на память. А задание вот там, где мозг такой, так, вось там написать задание по выкарыстанні у вас что? Каллиграмма, скрайбинг и обмежевание. Так? Придумать задание. У вас что? Нет, незвычайна празвычайнае придумать и прием ассоциаций. На любым этапе урока, у любым классе, по мове ці по литературе. А у вас вот придумать кроссенс, бриколаж. На любым этапе урока, у любым классе по мове и литературе. Тэмы няма. По любой теме. Продумайте, калі ласка, хто будзе прэзентаваць.
Чула, тому я більше з колегою розмовляла, да? А я подумала, що коли навчала природну літературу в 8 класі, коли про це говорити, то можна, наприклад, сказати, студня там, да, що вони шутять через це треба добувати частей, як там що-нибудь подвялий аєр, аєр, як красиво, да? Можна бути як подвялий аєр, напоминає подносить пакет. А яка там ще третя тема йде? Це Акабальчика. А, Матія йшла, по-моєму, Нет, погодите, вот там, где ассоциация с все, что вы можете намалевать, я вас участвую в свою Дети написали историю спречки нескладного замострова. История спречки. Но я даже не поняла, не пишет остров, хотя остров является покидаем незвичайно, незвичайно. На якому етапі уроків це можна скористати? Напишіть історію спречки нескладного замострова. Як домашнє задання. Домашнє задання, Так, коллеги, 2 хвилины яшчэ. Асоціація. Я звичайно провчаю асоціацію. Ну, наприклад, студні, з якими творами у вас можна запитати, з якими творами у вас журавель асоціюється. У 8 класі запитати, що Нет, ціла бібліотека в Лондоні. То есть ассоциация там умница первой швейцарской Библии, обычно скорее, я хочу сказать, что здесь я там книга, просто там книжка, вот как вы сказали, там Библия, там просто книга, там литература. Ну, можна зробити так, книга, друкарський стан. А ось так на образ Франциска Скорина, книга, друкарський стан. так я буду читать задание. Вельми тяжко йти. Вельми тяжко йти. Про какое назовите Ми просто А это тоже музей? Так сам все. Нет, так это вы задаете
Я до нас прийшла книга, вийти на вулицю. Якщо можете, просто на тему виховання. Тут треба дійсно читати деталі управління. Ще давайте незвичайно. А давайте вот уявите себе, что у вас есть возможно машина часу, и вы попали в класс, где учится Настечка Света, где вы выбираете на час. Нет, ну если вы уедете, что вы попали в класс, и те же. Над чим ви говорили, які препарати. Ну, все, все же. Давайте 5 уже. Знаете, что-нибудь смелишь. Если мы больше в литературу про ассоциации зашли. Это добавлено. А еще мне нравится девочки. Ну что, готовы демонстрировать? Подобному сюжету, Нет, это просто ну, афиша фильма, нет, ну, афиша фильма сучасного, я написала одного, Уважаемые коллеги, давайте будем озвучивать свои проекты. Галина, у вашей группы кто? Юлия. Давайте послухаем. Что вам треба було? Придумайте варіанти примінення прийому незвичайно прозвичайне і прийому асоціації на будь-якому етапі уроку у будь-якому класі по мові та літератури. Почнемо з асоціації. Ось перша чверть почалася, у 8 класі учні вивчають у розділі «Роди літератури» 3 твори, у яких присутнічає, скажімо так, журавель, да, студня колодеж такі. І як асоціацію до гэтых творів можна було б підібрати самі різні варіації колодежаў, у тым ліку журавелі, магчыма, каб яны неяк атаясамлівалі гэта з творам, менавіта ў 8 класе. Пры вывучэнні Францыска Скарыны біяграфіі, падыходзячы да вывучэння біяграфічных звестак, можна даць як асацыяцыю кніга, друкарскі станок, і на аснове атрыманых раней ведаў вучні могуць здагадацца, пра каго пойдзе размова. Што датычыцца прыёму незвычайна празвычайнае, то пры вывучэнні унескладовага самая распаўсюджаная, ну не самая распаўсюджаная, адна з распаўсюджаных памылак у вучняў гэта тое, што яны пасля унескладовага ставяць апостраф. На адпрацоўку гэтага навыка мы прыдумалі, вырашылі ў якасці дамашняга задання ці, магчыма, на нейкім этапе урока папрасіць вучняў стварыць гісторыю спрэчкі унескладовага з апострафам. На уроку літаратуры вучням прапануецца трапіць у машыну часу і апынуцца ў класе, у якім вучыліся Насцішка і Серж. Ну, пакуль што гэта ўсе ідэі. Цудоўная ідэя, апладысменты.
А яшчэ можна, калі мы вучым асаблівасці беларускай гаворкі на прыём незвычайна пра звычайна, напрыклад, асамблея, сабраліся ўсе мовы свету. Там французская гаворыць там сваімі словамі, там нейкімі асаблівымі, італьянская мова, яна напеўная такая, а на беларускай, на асамблею ад беларусаў прыехалі прадстаўнікі, розныя прадстаўнікі, дзекані, цекані, акані, якані, унескладовыя і падоўжанаязычныя, і вось так яны захапілі ўсіх удзельнікаў, атрымалася, што наша мова лепшая за ўсіх. Вот такое вот незвычайна празвычайна. У вас, Віктор? Дзяўчаты? Ну, тут у нас уже пайшла фантазія далей. Спачатку мы прывязаліся, ну, так як мы... Да, нам трэба было зрабіць прыём кросэнса і прыём бракалажу. Значыць, кросэнс – гэта набор малюнкаў. Мы спачатку прывязаліся да дж, гука дж, падабралі малюнкі з назвамі прадметаў, якія ў назвах маюць гук дж. Пасля у нас ўжо пайшла фантазія далей, мы ўжо пачалі падбіраць з уласна беларускімі гукамі, спецыфічнымі беларускімі гукамі. Ну і далей тут бракалаж – гэта нечаканы спосаб прымянення любога прадмета. Ну, тут нам крыху падказалі. Ручка дзвярная, ручка на стале ў настаўніка і ручка, амонім ужо вучня. Да. Дякую, вялікія апладысменты. И у вас, калі ласка, Людмила, коллега. Я, если можно, по-русски, у меня плохая белорусская мова, дрянная белорусская мова. У нас так получилось, что филолог только я, и я преподаю только 10-11 класс, и нам здесь помогали, но, в общем, то, что получилось. Нам нужно было придумать варианты применения приему технорисования, каллиграмма, скрайбинг и ограничения. Для каллиграммы мы придумали так, можно было бы сделать, например, у Маяковского сделать пролетарский флаг, вот, и из цитат стихотворений Владимира Маяковского красивенько прорисовать вот эту. Ну, мы почему подумали, скоро же день революции. Вот. Историкам можно тоже такой этот прием использовать. Опять-таки, для историков такой вариант. Есть историки? Берите на заметку. Нарисовать, например, человека 15 столетия с помощью дат и терминов. Грюнвальд там, в общем, красиво будет, очень красиво. Берите. Вот. Второй у нас был техника скрайбинга, это иллюстрирование правила. Нам предложила Ольга Викторовна, чтобы мы, значит, нарисовали пол Европы, пол яблока, ну и, а мы пошли немножко дальше, мы вспомнили, что можно Юлей пол-полу повторять, и на этапе повторения прописания пол-полу мы решили, что мы нарисуем красивую девушку, будут ее звать Юля, пол Юля, через дефис, если большая буква, если с L и если с гласной буквы, ну, тоже красиво получится. И потом дальше прием обмежевания, это ограничение, ну вот нам опять-таки спасибо нашему модератору, вот, придумать 5 слов, которые, ну, например, не поймут россияне. Я думаю, что когда будет тема лексика, вот, пополнение словарного запаса на белорусской мове, ну и мы тут сами стали вспоминать те самые красивые белорусские слова, которые я... В свете последних событий нам надо учить нашу родную белорусскую мову. Я просто... Вот. И нам очень нужно самим расширять свой словарный запас и не стесняться говорить ни прекрасное слово «тишотка», потому что я вот преподаю в Минском государственном областном лицее. У нас учатся замечательные дети, и мы с восторгом просто смотрим, как они, приходя к нам, начинают переходить на родную белорусскую мову. Сначала коряво, некрасиво, а постепенно это все потом вырастает в белорусскомовные проекты, и мы смотрим их потом в Инстаграме, в ВК, в Фейсбуке. Такие посты с такой мовой, с такой милогучностью, что просто... Ой, словы, погнали! Горбата, раз, тишотка, 2, спамповать, 3, груца, 4, знижка, класс, от сотки, вау, все, а то приходишь на Символ Бай, от сотки, что?
И, в общем, за родную мову. Живе Беларусь! Ну, я паспешыла і забыла сказаць, што гэта был чэлендж выклік крэатыву кожнага з удзельнікаў майго майстар-класа. Паважаныя калегі, я прапанавала вам свае топ-7 метадаў і прыёмаў. А давайте, калі ласка, маленькія стыкеры вы разабралі, і калі ласка, я яшчэ вам не сказала, што метада Уолта Дыснея не было. Чаму, на вашу думку? Таму што вы працавалі, придумывали идеи, их критиковали и реализовывали. Так? Такой мини-формат Уолта Диснея метода было. Так, а зараз, калі ласка, привезти маленькие стикеры на той метод, який вас захопил, ці прийом. Калі ласка. Выходите, калі ласка, маленькие стикеры вешайте. И мы с вами выберем лидера. А дзесьці ходзяць яны па аўдыторыі. Так, коллеги, нам яшчэ один момент трэба. І тадам, лідерам сённяшняй нашай семёркі стала тэхнамаляванне. Апладысменты, калі ласка. Паважаныя калегі, гэта мае топ-7 метадаў і прыёмаў. Магчыма, вы прыдумаеце свае топ-20 метадаў і прыёмаў. На памяць я вам, каб вас натхняла, хацела б падарыць вось такой мозг мой з маім электронным адресам, куды вы можете пісаць, і таксама такі каляндарыкі 50 адценняў крэатыўнасці. І, паважаныя калегі, калі вам сёння падабалася, было цікава, прымацуйце, калі ласка, яблычкі, на якіх вы пісалі чаканне ад майстар-класа унутр круга, а калі вам не было карысна, то за межамі. Калі ласка. Ну и подарунки берите. Совместное фото. Яблочки все повесили, коллеги. Я бачу, паважаныя калегі, што мы сёння з вами трапілі ў яблычак. Апладысменты. Дзякуй вялікія. До сустрэч.